Рэйдэрскі захоп Тутбаю, пошук гэтак званай генпракуратурай неіснуючых нацыстаў Польшчы і Літве і банкрутства Менскага мясакамбінату. Добрый вечер, паважанае спадарства. Вы глядзіце праграму без акрэдытацыі. Зваць мяне Зміцер Міцкевіч. І менавіта гэтыя тэмы мы сёння будзем абмяркоўваць разам з маімі цудоўнымі гасцямі. Сёння завіталі да нас у праграму рэдактарка Белсату Вольга Швед. Добрый вечер. Добрый вечер. Журналіст з багатым прафесійным і жыццёвым досведам Зміцер Галко. Добрый вечер, вітаю. І гісторык, кандыдат гістарычных навук Ігар Мельнікаў. Прывітанне. Давайте пачнем, напэўна, з самага такога актуальнага, з найбольш жорсткага на гэтым тыдні. Гэта атака на Тутбай, для кагосьці чаканая, для кагосьці нечаканая. Шчыра кажучы, для мяне гэта выглядае проста вось такім комплексам, такой квінтэсэнцыі палітыкі сённяшніх уладаў у дачыненні да сродкаў масавай інфармацыі. І тут я вось асабіста адзначыў некалькі момантаў, таму што, на маю думку, гэта рэйдэрскі захоп з мэтай не проста зачыніць гэтае СМІ, а паставіць яго пад кантроль, таму што вось такая губазікаўская простая логіка. Калі можна затрымаць аўтараў тэлеграм-каналаў, а самі каналы захапіць і посціць там сваю лухту, то чаму гэта нельга маштабаваць і зрабіць гэта з найбуйнейшым СМІ ў краіне? Вось выглядае гэта прыблізна такім чынам. Плюс давайте не забываць, што ў Тутбая, акрамя непасрэдна навіновых рэсурсаў, яшчэ цэлая куча даданых сервісаў, якія таксама прыносяць манету. І вось, мне здаецца, фінансавы фактар тут таксама не апошні, таму што Тутбай і онлайнер гэта, наколькі я памятаю, можа быць, я там буду памыляцца ў нейкі бок, але гэта каля 85% рынку інтэрнэт-рэкламы. І вось гэта вельмі важная рэч, мне здаецца, асабліва цяпер, калі всялякія губазікі таксама будуць гнацца і за фінансавымі паказнікамі. Таму што кушаць штосьці ім і іх гаспадару патрэбна. Наколькі вы ўвогуле з маім меркаваннем згодныя? Дзіма, вось давай пачнем з цябе. Так, выглядае на тое, што гэта праўда. Сапраўды адбываецца рэйдэрскі захоп. Ну, нармалізаваць Лукашенко прасіў яшчэ ў 2015 годзе, калі памятаеш. І мы памятаем гісторыю нармалізацыі онлайнера, калі ён пайшоў на самацэнзуру, звольнілі ўсю рэдакцыю, змянілі ўвесь склад пад ціскам уладу. То бок, ну, нічога нечаканага, насамрэч. Знік, памёр заснавальнік, власнік Тутбая, які ўмеў дамаўляцца, умеў ісці на кампрамісы, і гэта не заўжды было гэта прыгожа, але гэта вялікі бізнес, інакш гэта не магло існаваць. Цяпер, відавочна, такой фігуры проста не стала. Не стала гэтага буферу паміж вялізным бізнесам і уладай. І ён фактычна адкрыўся да гэтага удару, і гэты удар быў нанесены. Ну і, безумоўна, сам Тутбай, пачынаючы з лета 2020 года, ён паводзіўся іншым чынам, чым паводзіўся да таго. Бо да таго, я б сказаў, ён быў такім парталам у нармальнасць у двух сэнсах. Фактычна ён, будучы буйнейшым незалежным СМІ, выконваў функцію такой, скажем, іміджавай нармалізацыі рэжыму Лукашэнкі. Чалавек, адкрываючы Тутбай, там прадстаўнік сярэдняй клясы беларускай, мог адчуваць сябе, нібыта ён за кубачкам кавы, чытае Таймс, едзе там на Таймс-сквер, напрыклад, і вакол яго там шматвекавыя будынкі, шматвекавыя інстытуцыі, ўсё нібыта ідзе нармальна. Ну, ёсць асобныя недахопы, так, не без таго, але ў цэлым сітуацыя нармальная. Тутбай гэта такая была, скажем, гіганцкая бурбалка, вось такая гіганцкая зыбіцкая, усе гэтыя муралы, якія з'явіліся па дазволе Менгарвыканкаму ў Менску. То бок гэта была частка такой паралельнай віртуальнай рэальнасці, у якой магло здавацца, што не так ўсё ўжо і страшна, не агрэсёр кіруе нашай краінай, не такая ўжо і дыктатура, а нібыта нешта такое
месцамі нават прагрэсіўныя. Воля, мне здаецца, ты тут штосьці хочаш дадаць, што штосьці у цябе тут ёсць нейкія, можа быць, іншыя думкі на гэты конт. Дакладна, ведаеце, тут перадусім нават варта казаць не пра сам Тутбай, таму што гэта, безумоўна, вялікая атака на Тутбай, але гэта атака, ў прынцыпе, проста на беларускія медыі, таму што ўжо ў жніўні большасць медыяў была знішчана фактычна эканамічна, таму што калі былі заблакаваныя ўсе старонкі, адразу пасля выбараў, у тым ліку старонка Белсата, усе старонкі былі заблакаваныя, і яны, па сутнасці, перасталі існаваць, яны маглі пераходзіць на іншыя, безумоўна, люстэркі, але яны адразу ўсе страцілі рэкламадаўцаў. І гэта бяда беларускіх незалежных медыяў, таму што яны былі незалежныя, частка з іх былі незалежныя ад грантаў нейкіх замежных донараў, але яны існавалі за кошт рэклямы. На жаль, рэкламадаўцы не гатовы пераходзіць разам з гэтымі медыямі ў тэлеграм-каналы, таму што гэта значна меншая аўдыторыя. Будзем спадзявацца, што з цягам часу яна дасягне тых самых памераў, як інтэрнэт-старонкі. Аднак пакуль рэкламадаўцы не гатовыя гэтага рабіць. І тым больш яны, безумоўна, таксама баяцца інвеставаць у тыя медыі, якія цяпер знаходзяцца пад ударам, а гэта фактычна ўсе незалежныя медыі. Таксама тут варта нагадаць, калі мы ўжо размаўляем канкрэтна пра партал Тутбай, што на дадзены момант за кратамі чакаюць на свае выракі 15 журналістаў, і гэта журналісты абсалютна з розных медыяў. Таксама літаральна учора былі ператрусы у галоўнага рэдактара нашай Нівы, то бок гэта ідзе татальнае вынішчэнне, зачышчэнне інфармацыйнага поля, каб у Беларусі не засталося нікога з вольных незалежных медыяў, якія могуць што-кольвічы распавесці пра тое, што адбываецца ў краіне. Ігор, по-твоему, як сітуацыя можа развівацца далей? Што мы ўбачым, якія дзеянні з боку ўладаў? То бок яны пайдуць далей па іншых СМІ, то бок таксама ад'едаць гэтыя кавалкі рынку інтэрнэт-рэкламы, перанакіроўваць плыні на сябе, думаючы, што гэта пракаціць. Як ты думаеш? Я не бачыў тут толькі стрикта эканамічныя складаючыя. Мне здаецца, што тут все больш-менш зразумела. Прэзідэнт Лукашенко з самага пачатку даўно сказаў, што хто не з намі, той супраць нас. І гэта тычылася не толькі настаўнікаў, выкладчыкаў, прадстаўнікоў іншых грамадскіх плыняў, але ж таксама і сродкаў масавай інфармацыі. Здесь момант вельмі моцны, таму што сапраўды Зміцер, дарэчы, сказаў, што заўвагі да працы Тутбай з боку ўлады былі дастаткова даўно, і поэтому здесь нічога дзіўнага. Падчас гэтых, я лічу, што неадназначных падзей летам восенню 2020 года ў Беларусі Тутбай заняў такую моцную пазіцыю, але ж у тым сэнсе павінен быў рыхтавацца да бойкі. І тое, што адбывалася апошнімі месяцамі, асабліва гэтыя дзяржаўныя тэлеграм-каналы Савецкая Беларусі, Белта, яны актыўна якраз апрацоўвалі тэму гэтага галоўнага, як я памятаю яшчэ размову з гаспадаром Зісерам светлай памяці, старанавога партала, краіннага партала. І сапраўды прыйшоў час. Мне здаецца, што тут сапраўды все вельмі банальна проста прыбіраюць тых, хто дае альтэрнатыўную думку ў нейкім сэнсе. Хаця, з другога боку, там таксама ёсць свае моманты, з якімі можна спрачацца. Мне падаецца, што ў некаторым сэнсе ёсць там нейкая аднабокасць. Хаця, з другога боку, зноў-такі Тутбай, адзін з нелічных парталаў беларускіх, які спрабаваў знаходзіць такую залатую сярэдзіну, лавіраваць у гэтай сітуацыі і захоўваць сваё рэнамэ. Што будзе далей? В любым выпадку надзея на тое, што Савецкая Беларусі ці жоўтыя злівы стануць галоўнымі сродкамі масавай інфармацыі, на гэта спадзявацца уладзе не прыходзіцца, ды самому грамадству. Таму што в любым выпадку, як бы сітуацыя не складалася, людзі будуць все роўна шукаць альтэрнатыўных
меркаванню альтэрнатыўнага пункту гледжання, ці прынамсі на одну падзею глядзець пад рознымі углами. І тут вельмі важна, конечно, каб сапраўды працягвалі працаваць тыя, хто могуць працаваць. У тым ліку Белсат, хаця сітуацыя таксама складаная, даўно ўжо складаная, але я б не скідаў, напрыклад, той же онлайнер, прынамсі, ці іншыя там сайты, хаця, конечно, свае ёсць асаблівасці. Ну і я со свайго пункту гледжання гісторыка скажу, што ўсё роўна медыямі, але ж вельмі важна, гэта менавіта адукацыйная праца зараз. І з аднаго боку цікава чытаць там пра паездкі там гэтых палітыкаў, так званых апозіцыйных, ці там паездкі там Лукашэнкі і гэтак далей, але з другого боку вельмі важна чытаць факты гісторыі про тое, што у нас не расказвалася, паказвалася. Вось тут я бачу, канешне, я гісторык, але тут я бачу таксама вельмі вялікую небяспеку, таму што гэтая маніпуляцыя на сапраўды можа нанесці вялікую пагрозу для грамадства беларускага. Але гэта таксама задача медыа, так, несці гэту адукацыйную функцыю. І калі іх не стане... У тым ліку, але ж медыа ўсё роўна гэта ўсё ж такі навінны кірунак, і мне падаецца, што мінулае там пяцігоддзе на гэтую гістарычную складаючую не рабіўся той патрэбны акцэнт, як ён павінен быў рабіцца раней, таму што гэты момант, калі была лагодная сітуацыя, калі можна было прапрацаваць і данесці, яго не выкарыстаць так, як трэба было выкарыстоўваць. Добра, давайте паспрабуем ацэніць. Калі сапраўды улады перахопліваюць Тутбай, ставяць галоўным рэдактарам, не ведаю, Жору Азаронка, ці яшчэ кагосьці, з гэтых персанажаў, Дермана нейкага, замшэлага, штось такое. Наколькі гэта вялізная страта менавіта для журналістыкі і агулам для рэкламнага рынку? То бок, яны ж спадзяюцца, што ўсе рэкламадаўцы застануцца ў іх, што все гэтыя грошы пацекуць да іх кішэню. Да чаго гэта прывядзе, Воля? Я мяркую, што цалкам Тутбай мы не страцім, ён, магчыма, узнікне пад іншай назвай на іншай дамене, але з тымі самымі журналістамі. Вельмі хочацца на гэта спадзявацца, што Тутбай пойдзе па тым шляху, як свайго часу пашла Медуза, калі ленту зачынілі, журналісты гэтыя проста ўсталі, выйшлі, пераехалі ў іншую краіну і стварылі там Медузу і пачалі функцыянаваць па тых самых правілах, па якіх яны жылі і працавалі дагэтуль. Я вельмі спадзяюся, што Тутбай зробіць гэтаксама. Безумоўна, яны не змогуць быць ужо такім буйным парталам, якім яны з'яўляюцца цяпер, але прынамсі захаваць гэту частку інфармацыйную. Будзе цяжка, безумоўна, з рэкламадаўцамі, таму што зноўку ж паўтаруся, што проста фірмы баяцца ісці ў тыя медыа, якія знаходзяцца пад такім пільным наглядам, тому што разумеюць, што як гэта можа для них скончыцца. А гэты рэйдэрскі захоп, ён, безумоўна, будзе. Тутбай стане такім чарговай савецкай Беларусі. І фінансавы рынак ім не атрымаецца захапіць, таму што тут гвалтам рэкламадаўцаў не прымусіш плаціць грошы, гэта ўжо такі рэкет пачынаецца. Так, і баюсь, што на шчасце гэта немагчыма зрабіць, то бок хіба што яны будуць прыходзіць сапраўды персанальна ў кожнай фірмы са зброяй і прымушаць іх прарэкетаваць, наўпрост кажучы. Але спадзяюся, што да гэтага не дойдзе, так што гэты рынак проста ён будзе, па сутнасці, пусты, то бок гэтыя фірмы, якія супрацоўнічалі з Тутбаем, яны, мяркую, альбо будуць супрацоўнічаць з нейкімі, то бок я думаю, што яны ўвогуле перайдуць у сацыяльныя медыа, цяпер увогуле ўся інфармацыя пераходзіць у сацыяльныя медыа, перадусім гэта, безумоўна, Тэлеграм. І я думаю, што рынак Тэлеграма, гэта рэкламны рынак Тэлеграма, ён будзе вельмі актыўна развівацца, перадусім вось на такіх інтэграцыях, так, то бок гэта будуць нейкія інтэграцыі у артыкулах.
Вось, дарэчы, наконт рэкета, я табе скажу, што на меншым узроўні, на ўзроўні там раёнак, вось такіх кшталту органаў прапаганды, гэта вось працуе вельмі добра. То бок там існуе гэтае правіла падняць трубку, патэлефанаваць і сказаць, што вось там, умоўна кажучы, в нейкае аддзяленне банка там ці яшчэ кудысь, што вось столькі-то і столькі патрэбна выдзеліць на рэкламу. То бок, ну, у іх гэта называецца рэальна рэкламны бюджэт. Вось в такую там газету, на такое прадпрыемства, то бок там гэта ўжо все завязана. І там все гэтыя схемы паміж сабой выпрацаваны. То бок на шмат якіх прадпрыемствах дзяржаўных там таксама ёсць гэты бюджэт на рэкламу, і яны таксама яго паміж сабой там вось неяк размяркоўваюць. Таму што гэта дзяржаўны сектар, так? А калі ўжо пра прыватны сектар, то там ужо значна складаней. Так? У прадстаўніцтва Самсунгаў не прыйдзеш, так і не прымусіш іх плаціць, таму што яны, ведаеш, дарэчы, у Менску-то і няма прадстаўніцтва Самсунга, бліжэйшае ў Маскве. То бок такіх буйных карпарацый і фірмаў у Менску-то і не кожнае сваё прадстаўніцтва мае. Таму тут як бы гэтыя грошы проста не будуць інвеставацца, вось і все. Класічная тактыка беларускіх уладаў. Ні сабе, ні людзям. Дакладна. Дзім, па-твойму, хто наступны в чарзе і што ўвогуле медыям рабіць у такім выпадку? Наступных уже фактычна няма. Мне здаецца, гэта ўсё. На нашу ніву звяртаюць менш увагі праз беларускую мову, як мне здаецца. Ну, реально, яны не читают, не любят, им здаецца это нечым маргінальным. Скажем, яна могла быць наступнай, яна можа быць, на жаль, наступнай, асабліва гледзячы на тое, як цягаюць Мартиновича туды-сюды пастаянна. Але Тутбай просто нельга ні з чым параўнаць, і гэта просто катастрофа. На яго месцы з'яўляецца пустота вялізная. Я кажу, фактично, ну, можем сказать, что Беларусь такой, какой она была до лета 2020 года, теперь ее нема. Довелося хіба, я не ведаю, згарнуть Забіцкую, всю, закрыть ПВТ, до речі, наступний може бути не СМІ, може бути ПВТ, наприклад. Згарнуть Забіцкую, стерти всі мурали, які з'являлися у Менську і так далі. Тобто, це була така вялізна частка адносної, ну, як на мой погляд, віртуальної нормальності, яка існувала у Білорусі до літа 2020 року. Тепер її нема. Ну, а забігаючи трохи наперед, ти казав, ось, коли посадити Азарон редактор, дык адбудзецца тое ж самае, што з тым мясакамбінатам Менску. Так, вялізны беларускі эканамічны цуд. То бок, ну, Тутбай просто тады абрынецца. Но яны ж не умеюць працаваць в конкурсе, як Россия, яны захапілі ленту.ру. Ну, недосведчаны чалавек, ён амаль не адрозніць той ленты, якой яна была раней. Так, там змяніўся контент, істотна змяніўся, але яна нібыта такой напаўліберальнай, застаецца той ж самы там, з камерсантам і так далее. Яны так не умеюць, яны так не зробяць. Наступства катастрафічна. Перадусім все пойдуць на тыя платформы, якія немагчыма заблакаваць, таму што стварэнне чарговых люстэрак, яно не надта эфектыўнае, таму што бясконца гэтыя люстэркі блакуюцца. Мы на Белсаце ўжо таксама 3 люстэркі мелі заблакаваныя, таму усе медыі, якія хочуць застацца і хаця б у якой-небудзь версіі і даносіць інфармацыю да сваіх чытачоў, яны подаюць у тыя платформы, якія немагчыма заблакаваць. Немагчыма заблакаваць YouTube, таму што гэта прыйдзецца блакаваць ледзь не палову угла. Немагчыма заблакаваць Telegram, як мы гэта пераканаліся ўжо падчас выбараў. Таксама немагчыма заблакаваць прыкладанні пэўных медыяў. Напрыклад, наша прыкладанне Белсата, яно пабудавана, прыкладанне Белсат Ньюс на мабільныя тэлефоны, яно пабудавана такім чынам, што заблакаваць яго ў Беларусі немагчыма. Едзем далей. У нас наступная не менш цікавая тэма. Генпракурор швед хваліцца сваімі цудоўнымі дасягненнямі.
Нами установлены сведения о еще живых нацистских преступниках, которые числились в списках и принимали участие в деятельности карательных батальонов, в первую очередь литовских батальонов СС и армии Краевой. Сейчас готовятся соответствующие материалы и будет направлено поручение об оказании правовой помощи в эти государства для того, чтобы соответствующие правоохранительные органы провели с этими лицами, а они еще живы, нам известно их место жительства, процессуальные действия в рамках уголовного дела о геноциде. У меня тут такое питание. Что это увогуле за бред сумасшедшего? Тое, што зараз заяўляе Генеральная прокуратура, гэта не ноу-хау. Пошук вайсковых злачынстваў адбываўся на тэрыторыі Савецкага Саюза адразу пасля заканчэння Другой сусветнай вайны і да апошняга дня. У канцы 90-х гадоў на тэрыторыі Беларусі шукалі супрацоўнікі Скотланд-Ярда сляды Антона Саванюка, які збег у Великабрытаніі і жыў сябе вельмі спакойна. Беларускае КДБ дапамагала гэтым людзям, і гэтая гучная справа потым давяла да таго, што Саванюка пасадзілі, і ён памёр у турме. Добра, што так атрымалася, потому што гэты чалавек падчас вайны забіваў мірных жыхароў Дамачава. І насамрэч гэтая праца яна заўсёды ішла. Зараз, на вялікі жаль, да гэтай дзейнасці проста дадалася палітычная афарбоўка. І гэта перашкаджае праводзіць гэтае самае даследаванне. Раскопкі пад Лагойскам, вось эксгумацыя тысяч, сотен ахвяр нацысцкага тэрора, гэта вельмі добрая справа, але зноў-такі гэты момант досыць важны, каб сюды не прыцягвалася сённяшняя вельмі неадназначная і непростая палітычная сітуацыя. І я на працягу апошняга часу казаў і паўтаруся, што такія даследаванні павінны рабіцца не крымінальнымі следчымі прокуратуры ці беларускай міліцыі. Я ні ў секунду не сумняюся ў іх прафесіяналізме у паліцыйнай складаючай, але ж я вельмі сумняюся у дасканаласці іх гістарычных ведаў. Таму такія даследаванні павінны праводзіць гісторыкі, прычым гісторыкі з навуковай ступенню. І гэтае даследаванне не толькі эксгумацыя па рэштку ахвяр, гэтае даследаванне праца з архівамі спецыяльных службаў Савецкага Саюза. А, як мы ведаем, гэтыя архівы зачынены. Службоўцы, я спадзяюся, канешне, каб сёння нам, напрыклад, супрацоўнікі Генпракуратуры атрымлівалі дакументы з КДБ. Я спадзяюся, што так будзе, але ж зноў-такі гэта момант, які не павінен быць, не дай Божа, выкарыстаны ў сэнсе палітычным. А што тычыцца літоўцаў і палякаў, тут проста, насамрэч, я кажу, што павінны быць эксперты, якія проста патлумачаць простую рэч, што армія Краёвая падпарадкоўвалася уладзе польскай, якая знаходзілася ў эміграцыі ў Лондоне, а Польша была адным з членаў антыгітлераўскай кааліцыі. Змагаліся яны супраць нацыстаў. І такім чынам партызанская фармацыя армія Краёва, она якраз такі была адной з частак антыгітлераўскай кааліцыі. Што праўда, канешне, як любое партызанскае фармаванне, на руках гэтых жаўнераў таксама маглі быць і ахвяры, і кроў безвінных людзей. Мы ведаем факты такія. Адзін той жа Буры можам узгадаць, хаця гэта постакаўскія фармацыі, але ўсё ж такі. Як і ў тым ліку і савецкая партызанка, тут не ўсё адназначна. Але зноў-такі вельмі важна, каб аналіз быў перш за ўсё навукоўцамі зроблены. Давай прасцей. Просто патлумачым. Вот былі літоўскія батальёны СС, ці іх не было? Вось з'яўлялася армія Краёва нацыстамі, ці не? Вось вельмі проста і даходчыва, таму што вось гэты фейкамёт, мне здаецца, патрэбна якраз такі знепраўджваць. Я гэта ўжо сказаў, паўтаруся. Літоўскіх батальёнаў СС не было. Былі літоўскія паліцыйныя батальёны, якія ў тым ліку дзейнічалі на акупаванай тэрыторыі Беларусі. І на вялікі жаль, жыхары краін Балтыі таксама адзначыліся не вельмі добра на акупаванай тэрыторыі падчас нацысцкіх акцый. Армія Краёва не была нацыстскай фармацыяй, не ўходзіла ні ў склад вермахта, ні ў склад СС, ні ў склад іншых нацыстскіх фармацыяў. І яна падпарадкоўвалася
ураду Польши ў эміграцыі ў Лондон. Швед кажа таксама пра неонацыстаў, пра сучасныя фармаванні. І тут вельмі істотна, што ў гэтым кантэксце, то бок і спадар Ігар кажа пра даследаванні гістарычныя, гэта безумоўна все істотна і важна і неабходна рабіць, але цяпер улады самыя прывязваюць гэтыя падзеі да сучаснасці. І мне здаецца, я тут бачу такую спробу раскола краіны па нацыянальнай прыкмеце крыху. То бок гэта, мне здаецца, што тыя расійскія прапагандысты, якія прыехалі ў Беларусь, вырашылі параіць тактыку працы ва ўкраіне, калі быў падзел на бандераўцаў і ўсіх нармальных людзей, і вядома, там зноўку ж быў гэты кантэкст фашызму і гэтак далей. Ну, насамрэч, я тут дадам, спадарня рэдактар мае рацыю, але ж тут момант такі, што сапраўды расіяне спрабавалі распрацаваць і спрацаваць на прапагандзе нацызму, на гэтых момантах, каб аб'явіць гэтых людзей, якія выходзяць на вуліцу нацыстамі. Але мы ж памятаем, як это ўсё працавала, калі ўключалі песні ваенных гадоў Менску. Людзі просто танчылі, спявалі «Вставай, страна огромная». І для нас гэта ўсё частка нашай гісторыі, таму гэта так просто не спрацуе, як там, напрыклад, на заходняй Украіне ці там на ўсходняй Украіне. У нас гэта ўсё цэласна адно. Вось тут наконт Расіі вельмі важны момант. Мне здаецца, што гэтая справа гэтак званай генпракуратуры накіраваная наўпроства супраць Польшчы і Літвы нават не на ўнутраны рынок, а ў першую чаргу гэта паказуха для Владзіміра Владзіміровича Пуціна. Таму што Лукашэнку патрэбна прадэманстраваць некаторыя фактары, вось не толькі ўнутраныя, нейкія знешнія, чаму Пуцін мусіць яго падтрымліваць. І яны, ведаючы вось гэтую рэвізіянісцкую палітыку Крэмля ў дачыненні да падзеяў Другой сусветнай вайны, якраз такі вырашылі паспяваць вось гэтую песню. І в спадзяванні на тое, што зараз ім штосьці за гэта абломіцца. Я, калі ласка, скажу, у гэтым сэнсе такі момант, насамрэч працягну гэтую думку, таму што згадаем 2018 год. І вельмі такі красамоўны артыкул «Бацькіны нацысты». Тады адбывалася стагоддзе якраз БНР, і ў Беларусі дастаткова яскрава, прыгожа адбываліся гэтыя святочныя мерапрыемствы. Я памятаю, як я ў Баранавічах выступаў у мундзіры БНР, і мне падышоў начальнік РУС, міліцыянер, палкоўнік, я запытаў: «Вінціць не будете?» «Да не, паслухаем з задавальненнем». Вельмі добра памятаю, як стаялі міліцыянеры, записывалі на камерах, і калі я пачаў расказваць пра беларусізацыю міліцыі, яны апусцілі камеры і пачалі слухаць, таму што гэта цікавая інфармацыя. Так вось, гэта ўсё Маскве вельмі не падабалася. Гэта ўсё на гэта яны звярталі ўвагу. І все, што далей адбывалася, гэта якраз накіравана на тое, каб вось гэтыя самыя два стулы пазбіваць і пакінуць толькі адзін шанс для вось гэтай сістэмы, якая там зараз існуе. Я просто вось што меў на ўвазе. Вось гэта якраз такі абвастрэнне, гэта чарговая рэч, якую Лукашенка хоча прадаць Пуціну. Дык вось, Дзіма, тут такое пытанне. Атрымаецца зараз у яго за гэта выцаганіць нейкую капейку і паказаць сябе нейкім такім добрым саюзнікам. Таму што Масква, як мы ўсе добра ведаем, в гэтым вельмі сумнеецца. І в Сочы яму былі пастаўлены вельмі канкрэтныя ўмовы. Я думаю, справа не толькі ў капейчыне, якую ён хоча зарабіць, гэта насамрэч частка ягонага светапогляду, які ён пастаянна дэманстраваў. Конечно. Ён у гэтым сэнсе ад Пуціна абсалютна не адрозніваецца. Адзінае, што момант, калі ён гэта выцягнуў, сапраўды паказвае на тое, што ён хоча гэтым скарыстацца. Дарэчы, я б хацеў тут некалькі момантаў адзначыць. Чалавек, які найбольш мне расказваў пра акупацыю, моя стрэчная бабка, якая пад ёй жыла ва ўсходняй Беларусі, каля ў Клімавіцкім раёне. Яна ніколі, напрыклад, не бачыла чырвона-белых сцягоў ці чырвона-белых шевронаў. Яна бачыла расійскія трыкалоры. У іх стаяла там вялізнае фармаванне расійскае. І наогул менавіта расійскія фармаванні былі ў Беларусі
які, разумею, найбольш присутнымі падчас акупацыі. Дык ці збіраюцца яны забараніць расійскі сцяг андрэеўскі і ўсе астатнія расійскія сімвалы? Яны кажуць, што яны цяпер заносяць іх у лік экстрэмістаў. Што яны будуць рабіць з расійскімі трыкалорамі, цікава. Другі момант, не ведаю, не правяраў сапраўднасць, але прыпісваецца Чэрчылю цытата пра антыфашысты, фашысты у будучым будуць называцца антыфашыстамі. Гэты рэжым структурна па ўсіх параметрах абсалютна фашыстоўскі. Больш за тое, яны з тэлебачання ухваляюць нейкія нацысцкія метады нармалізацыі грамадства, скажем так. Конкретно там можно цитату привести, показать. Мы создадим свою Германию с ее стандартами. Власть и порядок – это не то, что можно держать растопыренными пальцами. И вот гэты, по сутнасці, фашистский, вождийский режим, и он тут размахивая некой борьбой там с фашистами, это не то, что смешно, это на самом деле вустишно. Это просто жахливый сором, я не ведаю, як яшчэ іначай это назвать. Но тут я не пагаджусь, потому что все ж таки это захаванне памяти, праўды про тую войну у нас сапраўды шмат пытанняў, але ж тое, што у нас прынамсі савецкі бок этой гісторыі паважалі, шанавалі, захоўвалі, это сапраўды варта павагі і сапраўды на гэтым рабілася акцэнтаў так, як, напрыклад, не рабілася гэта ў іншых краінах і не слушна. Мне здаецца, не тое, каб у гістарычным сэнсе там з другой сусветнай вайной ўсё ясна, там для гісторыкаў там шмат працы, але для нас, як для грамадства, як для краіны незалежнай, мне здаецца, важней было б даследаваць, асудзіць і вельмі дэталёва прарабіць злачынствы сталінскага рэжыму. Я цалкам згодны. Толькі я скажу адно, што, прабачце, перабіваю, але ж зноў-такі гэта два бакі аднаго медаля. І вось тое, што зараз адбываецца, цалкам адмаўляе магчымасць даследавання гэтых самых савецкіх злачынстваў. Гэта жудасна, таму што зараз вось гэтыя ўсе моманты супрацы з нацыстамі, неонацызму і так далей, гэта ўсё будзе падводзіцца да антысаветызму. А гэта насамрэч забарона на прафесію, забарона на працу. Таму што ты пачнеш апісваць тымі самымі калабарантамі, вось я давно пісаў і казаў, калі у чалавека кроў на руках, яго нельга абеляць, нават няхай ён там 3 разы пад чырвона-белым сцягам стаяў. Ён нацысцкі злачынца, ён увогуле злачынца вайсковы. Але калі гэты чалавек проста выкладаў беларускую мову, а мільёны нашых бедных беларусаў былі пад акупацыяй, вымушаны былі жыць, і паўтараць памылку савецкай сістэмы, якая лічыла, што гэтыя людзі ўжо вінаватыя ў тым, што яны апынуліся ў акупацыі, гэта нельга ў 21 стагоддзі. А зараз ідзе да гэтага. І вось гэта жудасна. Як на мой погляд, вось гэта ўсё тое, што наносяцца з нацызмом і адсоўваюць абсалютна ў цень, яны нічога не кажуць пра злачынствы сталінізму, яно і дазваляе існаваць вось той палітычнай сістэме, якая і існуе зараз. Мы просто фактычна паўтараем памылкі мінулых. Тут яшчэ хочацца вельмі дадаць, што вельмі крывадушнымі гучаць абвінавачванні ў фашызме апазіцыянераў у той час, калі у жніўні-верасні, ды і цяпер людзей прагналі праз сапраўднае гестапа ў Беларусі. Мне тут здаецца, варта абмеркаваць таксама момант асабісты. Таму што мы бачым, як больш за ўсіх шчыруе на гэтай ніве, увогуле, вось не толькі менавіта ў гэтай справе гэтак званай генпракуратуры, а і агулам вось карных аперацый супраць беларускага насельніцтва цяпер, містер Швед. Па-першае, Воля, у цябе ўвогуле ёсць што-небудзь агульнага з гэтым чалавекам? А па-другое, як ты думаеш, вось гэты фактар асабіста выслужыцца і паказаць нейкае сваё стаўленне тут вялікую ролю грае? На вялікае шчасце, спадар Швед, ніякіх родных сувязяў у нас няма. Адзіная наша сувязь
Гэта калі была ўзбуджана крымінальная справа супраць Белсата. Я там была адным з галоўных фігурантаў як кіраўнік сайта Белсата. І гэта адзінае нашае дачыненне. Выслужыцца, безумоўна, яны бадай усе ўдзельнікі беларускага рэжыму, усе, хто супрацоўнічае, усе, хто працуюць і ствараюць гэты рэжым, яны далёка не прафесіяналы сваёй справы, яны, безумоўна, функцыянуюць там, таму што ў них ёсць жаданне выслужыцца. І, дарэчы, мною згаданая справа крымінальная з Белсатам, якая была некалькі гадоў таму, гэта таксама была спроба выслужыцца, і тады не атрымалася, таму што крыху номенклатура і адносіны паміж Польшай і Беларусю былі іншыя, і тады гэтую справу досыць хутка зачынілі. Таму, безумоўна, гэтая фантастычная ідэя ім прыходзіць у галаву выключна, каб не згубіць сваё месца, каб паказаць сваю лаяльнасць. Добра, у нас фінальная тэма. Чарговы беларускі эканамічны цуд. Просто квінтэсэнцыя гэтай з'явы. З'явілася інфармацыя аб банкрутстве Менскага мясакамбінату. Слухайте, вось, я не эксперт в экономице. Давайте просто подумаем, вось, як можно збанкруціць мясакамбінат? Вось гэтае, як можно зрабіць банкрутам? Такое прадпрыемства, асабліва вось в такі час, та? Мяса ж всім патрэбна, гэта ж просто вось як, ёсць у каго-нибудь якія-нибудь ідэі, якім чынам гэта можна зрабіць? Вяртаемся да вытокаў. Калісьці там на пачатку сваёй кар'еры Лукашенко сказаў, што нам дэмакратыя з гвалтам не патрэбна, нам там бульба з мясом, але і мяса шмат не трэба. Нам такая демократия с гвалтом не надо. Нам демократия надо, когда человек работает, получает хоть какую-то зарплату, чтобы и хлебушка купить, молочка, сметаны, творожков, иногда кусочек мяса, чтобы накормить ребенка и так далее. Но с мясом уже давайте летом много есть не будем. Таму гэта такое апірышча беларускай мадэлі. Мяса не трэба шмат. Я думаю, што гэта перадусім увасабленне ўвогуле ўсёй беларускай эканамічнай мадэлі і сістэмы, калі ведаеце, калісьці ў савецкія часы быў такі анекдот, што калі б Сахара належала Савецкаму Саюзу, то там бы быў дэфіцыт пяску. Вось гэта вельмі падобная гісторыя. Там просто на кожным ланцужку нічога не працуе. Мы добра памятаем відэо кароў, якія стаяць па калена ў гноі, цяляты, якія зімой замерзаюць, просто у лёдзе гэты мёртвыя стаяць і гэтак далей. Я думаю, што пачынаецца з гэтага, так што не хапае жывёлы, якая памірае ад хваробу, памірае ад недахопу ежы, памірае ад недагледжанасці, адпаведна мясакамбінат атрымлівае менш мяса, гэта мяса не ведаюць, куды потым збываць, і яно псуецца. Таксама мы памятаем матэрыялы з могільнікамі мяса тухлага, якое просто мясакамбінат мусіць працаваць, і ён працуе, прадукцыю збываць няма куды, і яны закапваюць побач з мясакамбінатам. Але працоўныя гэтага мясакамбіната працуюць, так, прыходзяць на працу, нягледзячы на тое, што іх прадукцыя нікому не патрэбная. І гэта просто так працуе сістэма, так працуе сацыялістычная эканоміка, дзе не лічацца грошы, лічацца толькі нейкія уяўныя планы, дакладна. Ведаеце, мне вот такая информация заўсёды хочется плакать от такой информации, потому что мне хочется, чтобы у Беларуси все-таки было больше позитивных новин, и чтобы развиваліся мы ў розных накірунках, і каб эканоміка наша ўсё ж таки развівалася, бо і народ добры, і в прынцыпе краіна прыгожая і класная. Но сістэма, вось гэты момант савецкасці, ён сапраўды досыць моцна перашкодзіў на ўсім, таму што людзі развучыліся працаваць, людзі развучыліся зарабляць для сябе, на сябе, і вось з гэтым самым фармаваць дзяржавы, бюджэт і все астатняе. Мы трымаем гэтыя прадпрыемствы, мы даем людзям улады, сістэма дае людзям працоўныя месцы, але ж перспектывы якія гэтага ўсяго.
То есть гэта таксама ёсць мінус. Дім, слухай, мы гэтых гісторый будзем бачыць з часам все больш, по-твойму, тому што эканамічная сітуацыя, здаецца, рухаецца якраз такі ў тым кірунку. Акурат про гэта хотел сказаць. Апошнім часам наогул адбываецца вельмі шмат таго, чаго раней нібыта не было. То там знікне вода, то эта вода запахне дзярмом, то зале там водою цэлы раён, там обвалится мост, упадзе самолет і гэтак далей, і гэтак далей. Насамрэч, я не думаю, што гэта выпадкова, гэта сапраўды просто канцэнтрацыя ресурсаў, канцэнтрацыя ўвагі не на тым. Яны ганяюцца за чырвона-белымі сцяжкамі, яны ганяюцца за уяўнымі нацыстамі. Насамрэч, уся сістэма сканцэнтравалася на барацьбе з гэтым прывідам загавару ўсяго свету супраць іх, і яны просто тупо перасталі рабіць сваю непасрэдную справу. Яны не займаюцца гаспадарствам. І безумоўна, гэтага будзе ўсё больш і больш, калі яны не прыйдуць да цямы, а яны не прыйдуць да цямы. Здаецца, гэта ўжо клінічны выпадак і фінал гэтай сістэмы. Вось на гэтай ноце мы, паважанае спадарства, і скончым нашу сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі цудоўнымі гасцямі. Як бачым, геніяльныя менеджеры ад лукашызму могуць угробіць любую, нават самую перспектыўную ідэю ці кампанію. Што праўда, самі яны ніякай адказнасці звычайна, ды і галоўнае, шкоды ад гэтага не несуць, у адрозненні ад краіны нашай ды грамадства. Так што, паважанае спадарства, трэба працаваць пільна і шукаць магчымасці для развіцця ва ўсіх сферах дзейнасці. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.